Прывітанне, сябры, гэта Антаніна і мой 25 выпуск эксперымента па-беларуску. Я размаўляю, навучаюся роднай беларускай мове, усё гэта здымаю, мантую і выкладаю ў YouTube. У сённяшнім выпуску хачу паказаць вам кадры прадсвяточныя. Так, гэта адбылося до Новага года, але я там атрымала падарунак. Вот это поворот! І мне будзе вельмі прыемна падзяліцца гэтымі кадрамі з вамі. А дагэтуль хачу распавесці, адкуль гэты падарунак узяўся. У інстаграме я ўбачыла конкурс. Яго праводзіла Аліварыя, і звязан ён быў з гатоўкай беларускіх страў. Яшчэ адна з вымоў гэтага конкурса было зрабіць рылс, як ты гатуеш беларускую нацыянальную страву. Туды можна было пасылаць ужо гатовыя рылсы або зняць новыя. І я вырашыла адправіць туды свой рылс, дзе я гатую беларускі дэсерт, так, смакату, гэта дзьмухаўцы, беларускі нацыянальны дэсерт. Калі вы не ведаеце, што гэта нібыта тварожны пончык, калі так можна мовіць. Яго мне рабіла бабуся у дзяцінстве. Сама я ніколі яго не спрабавала гатаваць дома, бо там трэба шмат алей, гэта ўсё фрыцюрыць. Вось, але я памятала, што мне гэта вельмі спадабалася. Мы з маім мужам вельмі любім паходы і выезды, і гэтым летам мы набылі сабе казан. Я вырашыла, чаму б не паспрабаваць не дома зрабіць гэта, а на прыродзе. Я адшукала рэцэпты. Я набыла ўсе інгрэдыенты, і мы паехалі ў кемпінг. Гэта было летам, на беразіне, здаецца. І ўсё вельмі смачна атрымалася. Так, я здымала пра гэта ролік на наш сямейны аккаунт, а для сябе я зняла маленькі рылсік. І вось менавіта яго я даслала ў конкурс да Алівары. І вось гэты рылс заняў прызавое месца. Мне было вельмі прыемна напярэдадні Новага года атрымаць падарунак, і так трапілася, што там падарунак трошкі звязан непасрэдна з кемпінгам. Да ладно! Паглядзіце наступныя кадры, вы гэта ўбачыце. Ноль 8. Я поесть вам. Торбочка. Торбочка с торбочкой. Кепка добре, прихожа. Коутра. Класс.
посмотришь, Артем, ты офигеешь. Потому что это не просто, это... Термоковдра. Это термо, да. На наши выезды. Класс. А що написано? Удел кожного важно. Все, на выезд поехали. Так, не сакрэт, што я люблю гатаваць, гатую шмат розныя стравы, салодкія, не салодкія, нашы беларускія, не толькі. Мне спадабаецца спрабаваць нешта новае. І ў гэтым годзе я, калі падводзіла вынікі 25-го года, зразумела, што у маём харчовым дзённіке, які не пра калорыі, а пра новыя стравы, якія я спрабую і якія я спрабую гатаваць. Там змясцілася больш за 200 рэцэптаў. Здымаць я раней іх не здымала, толькі вось тады, калі пачаўся мой гэты эксперымент, і таму некаторыя кадры я і зараз вам устаўлю, бо гэта моя практыка, калі я вучуся здымаць, трошкі ж нешта рабіць з гэтым відэо, ну і потым я гэта ўсё смачна ем. У 2025 годзе я вырашыла весці свой харчовы дзённік. Дзённік новых страў. Я пра гэта ўжо казала раней, але менавіта планаванне стала для мяне ключом для разнастайнага харчавання. Я пісала меню па месяцах, глядзела на сезонныя прадукты і загадзя думала, што з імі можна прыгатаваць. Так у мяне з'явіўся час і ідэя для новых рэцэптаў. Менавіта дзякуючы гэтаму мне ўдалося паспрабаваць больш за 200 рэцэптаў. Вось тое самае адбылося і з гарбузом. Для мяне было сапраўдным адкрыццём не толькі суп, але я гатавала і хлеб, і печыва, і бліны, і кашу, і вось салат. Запечаны гарбуз у салатах аказаўся нечакана смачным. Аснова гэтага салата рукала, мяса, курка ці тут індейка, гарбуз і тварог з аджыкай. Нейкая вострая нотка павінна быць. Ну, астатняе гэта ўжо варыяцыі. Мне падабаецца, калі з простых інгрэдыентаў можна кожны раз атрымліваць новы смак. А на гэтым ўсё. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэо. Спадзяюся, яно вам спадабалася. І вы зацікаўлены, каб напісаць мне каментар, паставіць лайк. Гэта дапамагае беларускай мове на Ютубе і, спадзяюся, пашырае маю аўдыторыю. Дзякуй вялікі, што паглядзелі. Да сустрэчы ў наступным блозе. Зараз хутенько покажу распаковку, што набыла.